Усё пачалося з капелюша, лічыць мой сённяшні суразмоўца, народны майстар з Новаполацка Андрей Рэцікаў. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Шмат чуў, шмат чытаў, шмат ведаю пра ваш тэатр «Капелюш» і пра вашых герояў. І мы дамаўляліся, што вы прыедзеце са сваімі героямі, са сваімі акцёрамі і гэтак далей. Аказваецца, акцёры гэтыя змясціліся ў адзін чамадан. Гэта, скажем так, некалькі акцёраў, якім пашанцавала прыехаць сёння на гэту перадачу. Так, бо калі ўжо браць усіх акцёраў, ну, трэба было ўжо цэлы аўтобус заказваць і весці таго, што там лялькі розныя, і маленькія, і вялікія, і на кожны спектакль іх багата персанажаў. Таму, ну, тут ужо пашанцавала. Ну, дарэчы, вы самі вырабляеце гэтыя лялькі? Так. Ну вот, а калі першая лялька была зроблена, я вот таксама ведаю, што гэта вот так вот досыць выпадкова атрымалася. Першая лялька, это які? 96-й год, вот у наступным годзе будзе юбілей невялічкі, такі 30 гадоў, як я гуляюся ў лялькі. Як вот вы успрымаеце горад ваш Новаполацак, мой таксама блізкі горад, а ўвогуле я лічу, што гэта Полацак, гэта полацкая зямля. Ну так, это полацкая земля, и, конечно, такое, быть суседом такого города, як Полацак, конечно, это отбивается и на таким молодым городе Новополацку. По-перше, у Новополацку заўсёды багато талентов. Это не только, скажем так, вот ляльки там, это и музыка, и мастацтва, и музыкі, і пісьменнікі. Ну вось вы працуеце ў цэнтры нацыянальнай культуры, так? А акрамя вот вашага тэатра, чым яшчэ гэты цэнтр займаецца? Ён пачынаўся як цэнтр нацыянальнай культуры, ну а пасля ўжо ён пашырыўся, адбылася такая трансфармацыя. Мы заняліся яшчэ і рамёствамі, і зараз ён называецца цэнтр рамёствавай традыцыйнай культуры. Там і рамёствы, і саломапляценне, і лозапляценне, і кераміка, і ткацтва, ну што там, і архаічныя спевы, і традыцыйны тэатр «Батлейка». До нас прыязджаюць госці, і мы вот 3 паверхі, на якіх можна прайсціся па майстэрнях, пагутарыць з нашымі майстрамі. Такая форма працы пашырана як майстар-класы, і таму там нават адзін чалавек запішацца, ён прыйдзе, ён зробіць нешта сваімі рукамі, забярэ гэты твор мастацтва з сабой, і, канешне, гэта вельмі цікава. Дарэчы, зусім недавно прыязджалі з Тюмені беларусы, спецыяльна прыехалі паглядзець батлейку. Ну, запланавана ў іх было недзе там 2-3 гадзіны на наш цэнтр рамёстваў. Здаецца, 6-7 гадзін мы з імі адбылі. Яны так уразіліся, што вярнуліся ў Тюмень, зрабілі там батлейку, ўжо выступілі на нейкіх мясцовых там фестывальчыках. Усё пішуць мне: Андрей, дай нам яшчэ матэрыял, дай нам нейкія сцэнарыі, п'есы там хочам. Дзеці хочуць рабіць, так уразіліся вот ад гэтай паездкі, што вот, ну, я думаю, ну, чаму не? Адправіў ім там, можа, 30 п'ес для дзіцячага лялечнага тэатра. Ну, кажу, выбірайце. Чаму вот зараз, вот так у 21 стагоддзі, вот гэта такое традыцыйнае, старажытнае мастацтва атрымлівае такую вось папулярнасць? Гэта традыцыя, яна жывець нават, я вам скажу так, што бывае так, я прыязджаю куды-небудзь, вот выстаўляю скрыню на вуліцы, ідуць людзі, ідзе маладая сям'я. І малы гэты кажа: тата, а што гэта? Ён кажа: ай, это батлейка, пашлі. Людзі ведаюць, што такое батлейка. Вот хочацца пазнаёміцца з героямі, якія ў чамадане. У чамадане? Ну, яшчэ я скажу пра батлейку трошкі, што
Канешне, яна з'явілася, гэта быў як калядны тэатр на Божае нараджэнне. З канца 18 стагоддзя, калі мы ведаем, што Батлейка трапіла ў рукі да рамеснікаў, там, да мяшчан, там з'явіліся так званыя народна-бытавыя сцэны, альбо інтэрмедыі. Гэта такія маленькія сцэнкі, якія паказваліся пасля ўжо, спачатку пасля на каляды, калі адбывалася містэрыя, царя Ірада, і гэта ўжо трэцяя частка такая. Усе персанажы, якія былі ў гэтых інтэрмедыях, іх можна было сустрэць у рэальным жыцці. Таму кажуць, што гэта была і жывая газета, гэта быў і такі асаблівы тэлевізар нават у тыя часы. Ажывала мястэчка. Так, так. І ўжо Батлейку паказвалі не толькі на каляды, а ўжо паказвалі на працягу цэлага года і на кірмашах, дзесьці там просто па вёсках. І людзі пазнавалі герояў. Так, пазнавалі герояў. Вось, напрыклад, тут такія героі з інтэрмедыі. Гэта гарадавы Мікіта, калі ласка. Гэта цыганка. А гэта Мацей. Мацей, Пацей. Можа, чулі такі выраз, што там ёсць сцэна пра доктара Шарлатана, который Мацей аб'еўся куці і так аб'еўся куці, што не можа дадому дапаўсці. Каб знайшоўся які дактарочак, каб палячыў мой жывоцік, аддаў бы торбачку і кашалёчак. А ў той час такія прамышлялі гэтыя шарлатаны, которые, ён кажа: «О, Мацей, у цябе 7-летняя трасца трасе, цябе станавіся спіной, зараз мы будзем цябе лячыць». Ён паварачваецца спіной, ён яго пачынае лупцаваць. Адлупцаваў, а сам кажа: «Мацей, Пацей, Мацей, Пацей». І збег. Мацей паварачваецца, кажа: «Во, напацеў, сам немаведама куды паляцеў. А мне сказаў узяць моху, чартапалоху, мышынага зэльцу, камарынага шмэльцу, усё гэта змешаць і выпіць». Так зрабіў, не дапамагло яшчэ гору. Ну, у мяне Мацей. І вот гэтая лялечка такая простенькая, яна называецца шпянёвая. Вот этой вот пруточак, ён шпянёк. Маглі казаць, што хадзілі з батлейкамі і паказвалі шпянёвы хлялек, альбо казалі проста шпянькі. Я ведаю, што яшчэ да вайны нават былі такія хадакі, акцёры, которые хадзілі проста са скрыняй і паказвалі шпянькі. А тут даведаўся яшчэ, думаў, што пасля вайны не было такога, але працуючы у студзені у новым выставачным цэнтры Белэкспа на выставе «Моя Беларусь», да мяне падышла жанчына і сказала: «А я памятаю, в 50-х, 60-х годах у Клецку у нас ходили такие актеры з этой скрыни и показывали такие вот ляльки». Я кажу: «Ну, давайте и вы поспробуйте». Капелюш называется ваш театр. Чему капелюш? Справа вся у капелюши. Так, вся справа у капелюши. Так і было. Быў такі момант, калі, скажем так, трэба было вырашаць неяк мне працягваць займацца лялькамі альбо, скажем так, кінуць гэта ўсё. Я ўжо быў гатовы гэта ўсё кінуць, але на адным фэсце убачыў, на сцэне напісана было: «Не зарывайце свае таленты». Ну, я подумал, калі табе ўжо адтуль напісалі, Бог табе даў такі знак, што не, хлопча, не трэба кідаць тое, што ты можаш рабіць. Тады і атрымалася гэта назва «Капялюш». Тады выйшла такая пастаноўка «Маналог вандроўнага лялечніка» з батлейкай авантуры паноў Кубліцкага да Заблоцкага. Пятра Васючэнкі. Дарэчы, Пятро Васючэнка усім знаёмы палачанам, таму што полацкі малец, ён аўтар п'есы, якую вы таксама ўвасобілі. Як ён да яе паставіўся? Здаецца, 2005 год гэта быў, у Полацку прахадзіў экалагічны фестываль, і ў дзіцячай бібліятэцы была арганізавана сустрэча з Пятром Васючэнка. Ведаючы, што ў мяне ёсць гэтая пастаноўка, мяне таксама туды запрасілі, і я аўтару паказаў гэтую батлейку з гэтымі панамі. Ён паглядзеў, так падышоў, пасля кажа: «Ну, што? Бачыў розныя пастаноўкі, але такога яшчэ не бачыў». Вельмі добра мы з ім тады пагутарылі, ён мне падпісаў афішу і, дарэчы, там і напісаў, што ўся справа ў капелюшы, і галоўнае што? Галоўнае, каб кожны быў на сваім месцы, там, дзе яму лепей. Кажуць, што вы можаце гаварыць галасамі герояў, 20, больш, чым 20, 22
роли можете выконывать? Есть спектакль, где 22 героя. 22. Ну, покажите, коли ласка, одного крайних, так сказать, героев. Высокого, низкого. До речі, у нас тут ще одна вот есть, так само з Полоцком зв'язана вот это вот. Так само цыганка. Так само цыганка, да. Вот. И, ну вот она такая выходит, а я цыганка молодая, я цыганка непростая, знаю ворожить. Покажи, барин, ручку, положи-ка денег кучку, всю правду скажу, поворожу. Ну, а тут у нас лекар, ну, може бути, шарлатан такий, аптекар. Ён 3 гады вучыўся у ветеринарной академии. У спектаклі ён носіцца за великосветской дамой и это самое хоча ёй поставить укол. Вот. И ён заўсёды такі выходзіць и кажа: ну, чему это так яна от меня все бегае? Я же, собственно говоря, хочу ей просто укол поставить. Только треба продезинфицировать инструмент. Яшчэ одна такая акалічнасць, якую я хацеў бы закрануць у сваім пытанні. Вы яшчэ і па дрэве майстар. Вы яшчэ вырабляеце нешта сваімі рукамі? Так, я вырабляю батлейкі, цацкі драўляныя, ну, все, что можно зрабіць з дрэва, я раблю. Адкуль у Новополацку, індустрыяльным горадзе, вот такое майстэрства прыйшло? У мяне, дарэчы, вот много браты, скажем так, шмат хто мастакі, там рэзчыкі па дрэве, майстры. Вось. І мы заўсёды кажам, што гэта дзядуля нам перадаў гэты талент, таму што ён быў майстрам па дрэве. Вырабляў і мэблю, і лодкі. Адкуль з вёскі? Вёска Мнюта, Глыбоччына. Там я ўсё дзяцінства і правёў да школы. Ось я там у дзеда з бабуляй быў, таму бачыў гэта ўсё. Ён у Першую сусветную вайну згубіў ногі, хадзіў на пратэзах. Недарма вот тут кніжка ляжала, гісторыя беларускай літаратуры 11-19 стагоддзяў. Дык вось батлейка гэта таксама літаратурны жанр, гэта пачатак літаратуры, нашай беларускай літаратуры. Ну так, я, дарэчы, з тэкстамі батлеечнымі пазнаёміўся праз прадмет вусная народная творчасць. На філфаку. Так, там я першы убачыў гэтыя вот запісы ўсе гэтых сцэн. А пасля ўжо цяпер, канешне, я заўсёды імкнуся знайсці дзесьці запісы этнографаў, вот, сабраць, пачытаць. Дарэчы, тая пастаноўка, якая заўсёды адбываецца, вот у нас ідзе ў цэнтры рамёстваў, куды прыходзяць дзеткі, ось гэтыя інтэрмедыі, гэта менавіта запіс Еўдакіма Раманова, этнографа, на Віцебшчыне, батлейкі, толькі што трошкі яна стылізавана пад сучасную мову. Не хочаце пісаць тэксты для батлейкі? А я падпісваю інтэрмедыі, да. Ну, гэта такі, скажем, пачаў я гэта з аднаго выпадка такога, што адзін чалавек мне вельмі дакучаў, скажем так, а я не мог рады даць ніяк. Ну, я думаю, увяду я яго у сваю пастаноўку, увёў яго ў эту пастаноўку, палажыў яму ў рукі партфель, там, ну, всякае такое, вот, і ну, да сей пары ён жывеецца, і ніхто не ведае гэта, з чаго гэта напісана. Андрей Михайлович, ну, может быть, я не задаў вам такога пытання, якое вы хацелі, каб я задаў? А у нас ёсць адметная батлейка на Віцебшчыне. Гэта віцебскі жлоб батлейка, якая зараз з'яўляецца элементам нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі, і яна пабудавана па прынцыпе тэатра ценяў. Вот у нас стаіць кружэлка тут. Гэтая батлейка мае выгляд трохкупальнай царквы. І вядома яна на Віцебшчыне ў 18-19 стагоддзя. Арэол, скажем так, распаўсюджвання гэта ад Вележа да Лепеля. Унутры цікава, што там стаяць вот такія вот кружэлачкі, 3 кружэлачкі. Бачыце, тут прапеллер такі зроблены, стаяць свечкі. І кожная сцэна, яна суправаджаецца спевамі. Запаливается, батлеечник запаливает свечку,
і ад цепла свечкі гэтая ўся канструкцыя пачынае рухацца. І на адмысловым такім экране белым, вот тут вот, адбіваюцца гэтыя цені. Гэтае такое чараўніцтва нават у 21 стагоддзі, мы калі паказваем гэту гісторыю, ну, ёсць такія людзі, якія сядзяць як зачараваныя і пасля падыходзяць і кажуць: вы для нас правялі сеанс магіі. На завершэнне нагадаю нашим телеглядачам, што сённяшнім маім госцем быў народны майстар, батлейшчык, увогуле цікавы чалавек Андрей Михайлович Рэцікаў. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.